Першая кніга цароў, раздзел 12. І Самуэль прамовіў да ўсяго Ізраэля: «Вось, выслухаў я прамову вашу адносна ўсяго, што вы мне гаварылі, і паставіў над вамі цара. І цяпер узначальвае вас цар, а я ўжо пастарэў і пасівеў, а сыны мае застаюцца з вамі. Такім чынам хадзіў я перад вамі ад юнацтва майго аж па гэты дзень. Вось я стаю перад вамі. Абвінавачвайце мяне перад Господам і перад яго памазаннікам. Можа, узяў я ў каго вала або асла, можа, каго пакрыўдзіў або каго прыгнятаў, а можа, з рукі каго ўзяў хабар, каб заплюшчыць вочы свае на яго справу. Калі так, аддам вам». І яны адказалі: «Не прыгнятаў ты нас і не крыўдзіў, і нічога не ўзяў ні з чыёй рукі». І ён казаў ім: «Хай Господ будзе сведкам супраць вас, і памазанік яго ў гэты дзень хай будзе сведкам, бо не знайшлі вы ў руцэ маёй нічога». І яны сказалі: «Ён сведка». І сказаў Самуэль народу: «Сведка Господ, які паставіў Майсея і Аарона і вывеў бацькоў нашых з зямлі егіпецкай. Такім чынам, цяпер падыдзіце, каб я судзіўся з вамі перад Господам адносна міласэрнасці Господа, якую ён абдарыў вас і бацькоў вашых. Як перабраўся Якуб у Егіпет, і прыціскалі іх егіпцяне, і прызывалі бацькі вашыя Господа, і Господ паслаў Майсея і Аарона, і вывеў бацькоў вашых з Егіпта, і пасяліў іх у гэтым месцы. Яны забыліся пра Господа, Бога свайго, і аддаў ён іх у рукі Сісары, кіраўніка войска Асора, і ў рукі філістынцаў, і ў рукі цара Мааба, і яны ваявалі супраць іх. А затым прызывалі яны Господа і казалі: «Заграшылі мы, бо пакінулі Господа, а служылі Баалу і Астарце. Дык цяпер выратуй нас з рук ворагаў нашых, і мы будзем служыць табе». І паслаў Господ і Єрабаала, і Барака, і Яфтаха, і Самуэля, і вызваліў вас з рук ворагаў вашых наўкола, і жылі вы спакойна. Бачачы ж, што Наас, цар сыноў Амона, прыйшоў на вас, сказалі вы мне: «Не трэба, але хай цар валодае намі». А ўсё ж такі Господ, Бог ваш, цараваў сярод вас. Дык вы маеце цяпер цара свайго, якога вы выбралі і дамагліся. Вось Господ даў вам цара. Калі вы будзеце баяцца Господа і будзеце служыць Яму, і будзеце слухаць голас Яго, і не пагардзіце словам Господа, то будзеце і вы, і цар, які валадарыць над вамі, хадзіць за Господам, Богам вашым. А калі не будзеце слухаць голас Господа, але пагардзіце словам Господавым, то рука Господа будзе супраць вас і супраць цара вашага, каб знішчыць вас. Але і цяпер станьце і пабачце гэтую вялікую рэч, якую мае зрабіць Господ перад вамі. Ці ж не сёння жніво пшаніцы? Я паклічу Господа, і ён дасць грымоты і дождж, і вы даведаецеся і пабачыце, якога дапусціліся вы вялікага зла перад Господам, дамагаючыся сабе царя». І прызываў Самуэль Господа, і даў Господа грымоты і дождж у той дзень. І вельмі спужаўся ўвесь народ Господа і Самуэля. І прасіў увесь народ Самуэля: «Маліся за паслухачоў сваіх да Господа, Бога твайго, каб мы не паўміралі. Далучылі бо мы да ўсіх грахоў сваіх яшчэ і тое зло, што прасілі сабе цара». І сказаў Самуэль народу: «Не бойцеся, вы дапусціліся гэтага ліха, але не пакідайце Господа і служыце Яму ўсім сэрцам сваім. Не адхіляйцеся за марнасцямі, якія не дапамогуць вам, і не выратуюць вас, бо яны марнасць. Не пакіне Господ народ свой дзеля вялікага імя свайго, бо удастоіў Господ зрабіць вас сваім народам. Хай жа не будзе ў мяне гэтага граху перад Господам, каб кінуць маліцца за вас і вучыць вас добрай і простай дарозе. Такім чынам, бойцеся Господа і служыце Яму ў праўдзе і ўсім сэрцам вашым, бо вы бачылі вялікія справы, якія Ён зрабіў вам. А калі будзеце трываць у ліхоце, загінеце і вы, і цар ваш разам».